Улетку 23 чэрвеня 1812 году, за дзень да ўварвання на тэрыторыю расійскай імперыі, Напалеон прыбыў у размяшчэнне войск каля берагоў Нёмана. Яго бачылі на белым кані або пешшу ў розных канцах вялізнай прасторы, на якой сканцэнтравалася армія. Пераапрануўшыся ў чысці мундзір, каб не прыцягваць да сябе ўвагі, імператар з'яўляўся там-сям, уважліва назіраючы за размяшчэннем падыходзячых частак, за навядзеннем мастоў і падрыхтоўкай да пераправы. Падчас назірання з Напалеонам здарылася малаважнае здарэнне, якое, аднак, звярнула на сябе ўвагу. У сярэдзіне дня імператар верхам на кані аб'язджаў бераг ракі. Ён уважліва сачыў за цячэннем. Світа, якая ехала на паважнай адлегласці ад яго, раптам убачыла. Імператар, які упэўнена сядзеў у сядле, упаў з каня і праз імгненне апынуўся на зямлі. Усе кінуліся да яго. Што ж адбылося? Высветлілі, што пад нагамі каня прабег заяц. Ён спалохаўся і стаў на дыбкі. Вершнік, які не чакаў гэтага, вылецеў з сядла. Напалеон не быў ні паранены, ні кантужаны. Аднак гэты эпізод быў успрыняты ім і яго асяроддзем як дрэннае прадвесце. Хтосьці выклікнуў дрэнны знак, карсіканец быў зрынуты ў кепскі настрой. Усе наступныя гадзіны ён маўчаў, быў змрочны, амаль не адказваў на пытанні. 24 чэрвеня у ранішнія гадзіны па 3-пантонных мастах армія вялікага французскага імператара Напалеона Банапарта I перайшла Нёман. Сонца паднялося ўжо высока над зямлёй, і пад яго промнямі заблішчалі халодныя грані штыкоў, вышываныя золатам мундзіры драгунаў і гусар. Уварванне ажыццяўлялася ў найвялікшым парадку. Дывізіі бясконцым патокам ішлі адна за адной, з разгорнутымі баявымі сцягамі, роўнымі шэрэнгамі. Камандзіры ў касках, упрыгожаных султанамі, на конях наперадзе, затым жаўнеры мерным крокам, нідзе не парушаючы ладу. Увесь дзень і ноч, і зноў дзень, над Нёманам стаяў роўны гул тысяч жаўнерскіх ног і конскіх капытоў. Армія была такая вялікая, што пераправа працягвалася 48 гадзін. Апошнімі ўжо 26 чэрвеня праз Нёман прайшлі драгуны і кірасіры дывізіі Грушы. Яшчэ на працягу тыдня астатнія жаўнеры і коні даганялі вялікае войска. Напалеон пераправіўся праз Нёман з 250 тысячамі коней, з якіх 30 тысяч выкарыстоўваліся артылерыяй, 80 тысяч кавалерыяй, а астатнія 25 тысяч цягнулі разнастайныя вазы. Забяспечыць кормам такую колькасць было за мяжою магчымасцей. У першы тыдзень пераправы праз Нёман вялікае войска страціла 10 тысяч жывёл. З 26 транспартных батальёнаў 18 складаліся з 600 цяжкіх вазоў, здольных перавозіць амаль 3 тонны грузу. А так хутка высветлілася, што гэтыя машыны занадта цяжкія для дарог, якія ператварыліся ў непралазны бруд пасля моцных дажджоў. У сваю чаргу жаўнеры неслі на сваіх спінах 4-дзённы запас харчавання, а фургоны, якія рухаліся за арміяй, везлі ежу яшчэ на 20 дзён. Гэтага было б дастаткова толькі для вельмі кароткай кампаніі, якую і задумаў Напалеон. У 1812 годзе у Напалеона ў падпарадкаванні было больш за 1 мільён чалавек. За вылікам гарнізонаў, рэзерваў і іншых складнікаў ён мог вылучыць 450 тысяч жаўнераў для нападу на расійскую імперыю ў першай лініі і 165 тысяч мабілізаваных у другой лініі. Таму лічба ў 615 тысяч чалавек з'яўляецца адносна дакладнай і перавышае колькасць жыхароў Парыжа таго часу. Пяхота Напалеона прыкладна на 48% складалася з французаў і на 52% з замежнікаў. Кавалерыя складалася на 64% з французаў і на 36% з іншаземцаў.
Такая моцная апора на замежнікаў мела адваротны бок. Многія з іх адчувалі поўную абыякавасць да гэтай кампаніі і не мелі пачуцця асабістай адданасці Банапарту. Ніякія тырады не маглі зрабіць прусака адданым прыхільнікам французскай справы. Гэта, безумоўна, была самая буйная армія ў гісторыі, якая мела шматнацыянальны характар. Самай вялікай групай пасля французаў былі палякі, а таксама жаўнеры з Аўстрыі, Прусіі, Саксоніі, Баварыі, Швейцарыі, Нідерландаў, Гіспаніі і іншых дзяржаў. Паміж 8 і 9 ліпеня асобныя дывізіі французскага войска убачылі перад сабой абрысы горада Ашмянаў. Да гэтага войска Напалеона увязнула ў брудзе, выкліканым моцным праліўным дажджом, які ішоў некалькі сутак. Для незвыклых да такога надвор'я вайскоўцаў французскага імператара гэта было сапраўдным выпрабаваннем. Акрамя дрэннага надвор'я, шматлікім афіцэрам і генералам здаваліся кепскія прадвесці. Так, адной раніцы яны пачулі кананаду. Кожны з афіцэраў прагна насцярожваў вушы, каб выразней разабраць гоман. Многія былі упэўненыя, што вось-вось убачыць войска суперніка. Але ўрэшце рэшт выявілася, што гэта было нішто іншае, як маланка. Раптоўны люты парыў ветру паваліў складзеныя разам стрэльбы і зрабіў бязладзіцу ў лагера. Гарызонт пакрыўся чорнымі хмарамі. Пачаўся праліўны ледзяны дождж, які затапіў дрэнныя дарогі і палі. Спякота да гэтага змянілася на холад. Ад гэткіх рэзкіх скокаў тэмператур загінула мноства коней. Жаўнеры і афіцэры змушаныя былі заставацца на нагах у цемры, непралазным брудзе і вялікім холадзе, паколькі парывы ветру і дажджу не давалі магчымасці сагрэцца каля вогнішчаў. Сярод афіцэраў адразу ж пачалі распаўсюджвацца забабоны. Такое нечаканае няшчасце для войска і жах перад будучай бітвай. Чорнае неба, распачатыя праблемы з правіянтам здаваліся трывожным і грозным прадвесцем. Аднак раніцай дождж скончыўся, і войска Напалеона працягнула свой шлях. Тым не менш, бруд і страта коней абцяжарвалі хуткі падыход да Ашмянаў. Праз некаторы час армія сутыкнулася з дрыгвай. Праз яе накідалі перапляценыя яловыя галіны, каб можна было прайсці. Аднак стомленыя коні пачалі ламаць сабе ногі. Некаторыя з афіцэраў і жаўнераў вырашылі абысці дрыгву, але ў канчатковым выніку праваліліся ў багну, з якой нельга было выратавацца. Як запісаў адзін з капітанаў напалеонаўскай арміі, Ашмяны – мястэчка з двума цэрквамі – праваслаўнай і каталіцкай. Вакол мястэчка рэкі і лясы. Мясцовых жыхароў, акрамя габрэяў, у горадзе практычна няма. Самая шырокая вуліца была занята нашай артылерыяй, фурманкамі і жаўнерамі. На бівак прыйшлося ісці за мяжу горада. Некалькі карпусоў вялікай арміі затрымалася ў Ашмянах, у той час як астатнія працягнулі свой шлях. Прайшоўшы вёскі, ужо праз суткі войска выйшла да наваколляў Смаргоні. Перад гэтым з дывізіі віцэ-караля і прынца Італіі Эжэна дэ Багарне злучылася дывізія Дамініка Піно, якую амаль тыдзень не маглі знайсці. Высветлілася, што вымушаная ахоўваць сваю артылерыю на вельмі дрэннай дарозе, якая стала непраезнай пасля таго, як па ёй ужо прайшла кавалерыя, дывізія Піно, захопленая цемрай, павінна была правесці ўсю ноч у дрыгве, дзе рух уяўляў найвялікшую небяспеку. Акрамя верагоднасці патануць або быць заспетым знянацку праціўнікам, дывізія падвяргалася наймацнейшай залеве. На досведку генерал Піно, бачачы, што дарога наперад зусім непраходная, павінен быў прымірыцца з непазбежнасцю і пайшоў назад, каб выратаваць гарматы і зарадныя скрыні ад якога-небудзь неасцярожнага руху. Пасля моцнага дажджу выглянула пякучае сонца.
Нясцерпная спёка яшчэ больш стаміла жаўнераў. У давяршэнні бедству правадыр, які вёў дывізію, збіўся са шляху. Піно доўга блукаў па непраходных лясах без ежы і вады. Многія з жаўнераў на працягу блукання па лясах захварэлі на дызентэрыю. Генерал загадаў афіцэрам пакінуць хворых і заблудных у лясах. Толькі некаторыя з іх потым змаглі дагнаць сваю дывізію. Такім чынам, з часу пераправы праз Нёман 4-й корпус напалеонаўскай арміі страціў людзей, коней, ежу і час. Колькасць хворых моцна павялічылася. У Смаргоне, на здзіўленне некаторых афіцэраў і жаўнераў, выявілася так званая мядзвежая акадэмія. Як высветлілася, мясцовыя жыхары палявалі ў палях і лясах на мядзведзяў, дастаўлялі іх у горад, навучалі жывёл розным трукам, а потым прадавалі такіх мядзведзяў пакупнікам з розных краін. Сярод мясцовых жыхароў хадзіла прымаўка: «Ён вучыўся ў Смаргонскай акадэміі», што літаральна азначала грубага чалавека або недавуку. Пераначаваўшы ў Смаргоне, армія Напалеона высунулася далей. Жытнія палі і гаі засталіся ззаду. Маладзечна, куды ўвайшло напалеонаўскае войска, было пакінута ўсім насельніцтвам, акрамя габрэяў. У самім мястэчку не было правіянту, таму салдаты куплялі за вельмі высокі кошт у габрэяў быкоў і кароў, каб прыгатаваць сябе вячэру. Само мястэчка ўяўляла сабой шмат вузкіх вулачак, нікчэмных дамоў, састарэлых цэркваў і ябланевых садоў. Каб схавацца ад пякучага сонца, даводзілася разбіраць платы, пілаваць дрэвы. Бліжэй да ночы стомленыя жаўнеры размесціліся на посцілках з жытніх каласоў і сціпла паелі. На досвітку усе зноў рушылі наперад. Неўзабаве напалеонаўскае войска ўступіла ў Вілейку. Тут яны знайшлі правіянт, але грымучы лес наганяў на іх жах. Акрамя гэтага, размешчаная побач рака і дрыгва былі крыніцай машкары і камароў, таму ўсю ноч жаўнеры і афіцэры не маглі заснуць. Вылучыўшыся на досвітку ў шлях, каб пазбегнуць спякоты, корпус 4-й арміі неўзабаве натрапіў на вёску Канцаневічы. Убогая вёсачка, дзе акрамя пошты і хаты святара стаяла толькі некалькі хацін, крытых саломай, зрабіла гнятлівае ўражанне на вайскоўцаў. Праз некалькі дзён войскі ўступілі ў Даўгінава. Хутка прайшоўшы мястэчка, яны ўвайшлі ў Докшыцы, горад з вялікай плошчай, храмам і сціплым памешчычым домам. Ускрайкі яго ляжалі сярод дзвюх невялікіх узгоркаў, паміж якімі працякаў ручай. У мястэчку амаль не засталося жыхароў. Каб схавацца ад пякучага сонца, жаўнеры і афіцэры разбіралі дахі дамоў і платы, рабілі сабе буданы і хаваліся тамака ўвесь дзень. Бліжэй да вечара са сваіх дамоў выйшлі габрэі і пачалі раздаваць за сімвалічны кошт белы хлеб і гарэлку. У дадатак да ўсяго гэтага жаўнерам было раздадзена мяса ад палявых кухняў. Прайшоўшы Докшыцы, 4-й корпус падышоў да ракі Бярэзіны, размясціўшыся ў мястэчку Бярэзань, якое больш нагадвала размяшчэнне ваеннага лагеру, паколькі ўсе хаты былі выбудаваны ў роўныя рады па адной лініі. Яшчэ на падыходзе войска стала знаходзіць друкаваныя лісты, так званыя заклікі да французскай арміі, у якіх ваенныя імператара Александра звярталіся з прапановай замежным жаўнерам вяртацца адтуль, адкуль тыя прыйшлі. Аднак гэта цвёрда пераканала жаўнераў Напалеона ў тым, што перамога непазбежна будзе на іх баку. Толькі некаторыя з іх, не агучваючы сваіх асцярог, неспакойна глядзелі на пакінутыя вёскі і гарады. Толькі некаторыя з іх, не агучваючы сваіх асцярог, неспакойна глядзелі на пакінутыя вёскі і гарады, у якіх акрамя некалькі жыхароў ніхто не сустракаўся.
Прайшоўшы 40 кіламетраў па раўніне і дрэнным дарогам, войска ўвайшло ў невялікую вёску Бачэйкава. Стомленыя ад працялеглага пераходу, жаўнеры сабраліся размясціцца на адпачынак, як раптам паміж імі пачалося хваляванне. Стала вядома, што з глыбокага павінен быў прыехаць Напалеон для агляду перадавых пазіцыяў войска. Стомленыя вайскоўцы пачалі здымаць свае брудныя мундзіры і пераапранацца ў парадную форму для сустрэчы з імператарам. Аднак, прыехаўшы з глыбокага, Банапарт выйшаў з карэты і паглядзеў на перакінуты мост праз Дзвіну. Пасля гэтага Напалеон вярнуўся назад. Паміж жаўнераў пракацілася расчараванне, незадаволенасць і здзіўленне. Ужо пад раніцу камандзір 4-го корпуса прынц Эжэн атрымаў данясенне аб тым, што армія Александра I заняла Бешанковічы. Ён загадаў узяць з сабой 200 чалавек і даць бой. Нягледзячы на тое, што пяхота непрыяцеля заняла дамы на правым беразе Дзвіны і адкрыла моцны агонь, прынцу удалося атрымаць перамогу. Увечары ён вярнуўся ў Бачэйкава, у сядзібу, дзе размясціўся на адпачынак. Багатая па сваім інтэр'еры з мноствам карцін і фрэсак, комінам, вялікай бібліятэкай, бальнай заляй і спальняй з 2 калонамі і чырвоным аксамітным балдахінам над ложкам сядзіба стала сведкам адпачынку віцэ-караля Італіі. На наступны дзень у Бешанковічах размясціўся французскі гарнізон і штаб Напалеона. Маршал Напалеона Мюрат уступіў у бітву з войскамі Барклая де Толі і адкінуў непрыяцеля. Ён захапіў у палон 600 жаўнераў, 8 гармат. Быў забіты генерал Акулаў. Трохі затрымаўшыся ў Бешанковічах, Напалеон высунуўся ў бок Віцебску. На шляху яго арміі размясцілася вёска Будзілава. Пакінутыя там жыхары хавалі ад галодных жаўнераў і афіцэраў бедныя запасы ежы. Вузкія вулачкі Будзілава замарозілі прасоўванне артылерыі. Узнікла небяспека пажару з-за саламяных дахаў, кінутых дамоў і спякоты. І сапраўды, калі большасць жаўнераў вялікага войска выйшла за межы горада, пачаўся моцны пажар, які хутка знішчыў пабудовы. Пакінуўшы гарэлую вёску, войска павольна, але паспяхова прасоўвалася наперад. У адной з вёсак нехта з афіцэраў зайшоў у хату і знайшоў яшчэ цёплую печ. Акрамя гэтага, там была знойдзена мука, хлеб, соль, гусі і качкі. 28 ліпеня 1812 году Напалеон і яго войска падышлі да Віцебска. Стомленыя вайскоўцы размясціліся на прывал, дзе змаглі прыгатаваць сабе суп і паесці. Сам жа Напалеон спыніўся ў шатры, адкуль часта выходзіў і ў падзорную трубу з берагоў Лучосы, абапіраючыся на плячо афіцэра, разглядаў Віцебск з яго наваколлем. Удалечыні было прыкметна, як манеўравала непрыяцельскае войска. Жаўнеры напалеонаўскай арміі рыхтаваліся даць першы бой. Уначы распачалася навальніца з моцным градам, але бліжэй да раніцы ўсё сціхла і ўзышло сонца. Раптам перад імператарам вялікай арміі і яго вайскоўцамі з'явіліся абрысы моста, які быў спалены непрыяцельскім войскам. Самі ж наваколлі былі пустыя. Стала зразумела, што часці войска Александра I за ноч паспяхова адышлі ад Віцебску, растварыўшыся ў бязмежных лясах і прасторах палёў. Напалеон загадаў узвесці праз Лучосу новы мост і ўжо да сярэдзіны дня заехаў у Віцебск. За ім яшчэ некалькі дзён перапраўлялася вялікая армія. Ключы ад Віцебску Напалеону ўручыла дэпутацыя горада. Сам жа ён заняў трохпавярховы дом насупраць бедна абсталяваных хат. У той час Віцебск налічваў 15 000 жыхароў, аднак большасць з іх пры надыходзе Банапарта адышла ўглыб расійскай імперыі. Калі стомлены Банапарт заехаў у дом і там размясціўся, ён заявіў сваім набліжаным: кампанія 1812 года скончана. І, адшпіліўшы шпагу, кінуў яе на ваенныя карты на стале.
Перад тым, як размясціцца ў Віцебску, Напалеон у пачатку жніўня спыніўся ў Менску. Там ён начаваў у губернатарскім палацы. У гонар вялікага французскага імператара быў тэрмінова адкрыты помнік у бронзе, а ў менскім дваранскім сходзе спецыяльна паставілі любімую оперу Напалеона «Барды» Лесуара. Але чамусьці Менск Банапарту не спадабаўся, і ён абраў Віцебск сваёй часовай сталіцай магутнай імперыі. У Віцебску Напалеон правёў 2 тыдні. Фактычна горад стаў сталіцай напалеонаўскай імперыі. Банапарт пісаў тут за дзень дасталі лістоў у Рым, Парыж і іншыя гарады Еўропы. Акрамя гэтага, загадаўшы высекшы перад домам дрэвы, ён распарадзіўся уладкоўваць агляды сваёй арміі кожны дзень. Назіраючы за пастраеннем з балкона або праходзячы міма радоў жаўнераў, Напалеон, здавалася, чагосьці чакаў. 15 жніўня 1812 года Банапарту споўнілася 43 гады. Было зроблена свята на 500 персон для генералітэту і верхавіны віцебскага дваранства. Банапарту падабалася ў Віцебску, і ён збіраўся менавіта тут застацца на зімовых кватэрах. Але раптоўнае добрае надвор'е, адпачынак ад працялеглага пераходу і нуда сталі стамляць дзейнага Напалеона. Яго світа, складзеная з паралізаваных лёгкімі еўрапейскімі перамогамі маршалаў, стала пераконваць адправіцца да наступу маразоў у паход на Маскву, каб паспець захапіць яе перад пачаткам зімы. Вагальны Напалеон разважаў некалькі дзён аб тым, што яму рабіць далей. І вось раптоўна раніцай, выйшаўшы на сонечны балкон дому у сваёй часовай сталіцы, заявіў сваім жаўнерам, што гатовы ісці на Маскву. Дабратворная атмасфера і цёплы прыём у Віцебску згулялі з імператарам злы жарт. Уже будучы зняволеным на востраве Святой Алены, Напалеон успамінаў Віцебск і шкадаваў аб рашэнні, якое прыняў цёплай жнівеньскай раніцай 1812 году.